Ролл. Сегодня мягкий знак апостроф. Разделяльный мягкий знак. Смягчальный мягкий знак. Просто апостроф. Темы вельми важные, потому что они будут заявляться в ЦТ так или иначе, без шансов. Так что идем глядеть. Ясная справа, что смягчальный мягкий знак выкористовывается для смягчения. Ясная справа, что у белорусской мове існуют, например, затверделые, которые не могут просто никак физично смягчаться. Таким чином, смягчальный мягкий знак увогуле актуальны для наступных, для смягчения наступных зычных. Это З, Л, Н, С, Ц, Дз. Это еще не все. Мы пойдем далее и поразмовляем еще про иншие. Але перш за все скажем вось про гэтые. Ц – это то, что з'явился с Т, а Д перейшел у Дз. То бок Дз – то, что от Д. Вось. Это первое. На конце слов, у середине слов для смягчения. Далее, связаны с тем же довольно важный пункт. Усе ведаюць, што такое суседняя мяккасць, калі няма мяккага знака в беларускай мове, але мяккасць чую, нібы ён там ёсць. Дык вось, як адрозніваць суседнюю мяккасць ад той сітуацыі, калі ёсць змякчальны мяккі знак? Усё даволі проста. Напрыклад, калі ў мяне ўзнікла пытанне, у слове цьмяны будзе мяккі знак ці не, ну я напісаў тут, так што і тут ясна, што будзе, але тое ж самае можа быць у іншых словах. Будзе мяккі знак, ці будзе вось нешта тыпу такога. Усё проста. Цьмяны. Мя. Як бы суседні мяккі, але. У іншым слове, то бок аднакаранёвым, гэты мя становіцца цвёрдым м. Гэта слова цьма. Дык вось, калі тыпу суседні мяккі у адным з однокоренёвых слов стал твёрдым, значит, будет писаться змягчальный мягкий знак. Тому вот это немагчыма. З іншага боку, ну, довольно відавочны приклад, тым не менш. Слово смех, у слове смех мя заўсёды, заўсёды застаецца мягким. Няма аніводнага новага слова, формы слова такой, каб мя стаў цвёрдым. Адпаведна, гэта суседняя мяккасць 100% і нічога іншага быць не можа. І так, гэта розніца паміж суседняй мяккасцю і напісаннем змякчальнага мяккага знака. Ідзем далей. Пункт 3. У творным склоне, літаральна ў некалькіх словах, але варта хаця б некаторыя з іх запомніць, будзе пісацца мяккі знак. Як звычайна выглядае нармальны стандартный творный склон. Там, подручниками, окулярами, звычайно ами, але, альбо ями. Але, часам бывае так само ми у творным склоне. Например, слово детьми, людьми, коньми, слязьми. Будзе писаться перед гэтым ми, абавязкова мяккий знак. Номер 4. Мяккий знак, змягчальный, у своим складе маюць 5 лечебников. Гэта 50, 60, 500, 600 и 900. Я напишу. Звертаю особливую увагу, гэта крышку не у тему, але на 50 менавіта и 60, але не 10. Вертаемся до мяккага знака. С мягким знаком пишем три формы загадного лада. Форма другой особы множного лику, например, киньте. Ну, и ты кинь так само, ясно, что с мягким знаком. Форма первой особы множного лику, например, киньма. Это по-русски было бы «давайте кинем», нечто вот такое. Ну и с постфиксом «ся». Кінься, наприклад. Далей, з мяккім знаком заўсёды пішам постфікс «сці». Але звертайце увагу, гэта менавіта постфікс «сці». Як, наприклад, «хтосьці», «дзесьці», «калісьці» і гэтак далей. Калі ласка, не аблытайце з, наприклад, дзеясловамі там «ісці»,
Ці нешта такое, бо часам такое бывае, гэта не жарт, абсалютна не жарт. І яшчэ ў слове ледзьве, плюс сюды ж. Далей вельмі лёгкі відавочны пункт, але на ўсялякі выпадак напішу, што пасля мяккага л таксама будзе пісацца змякчальны мяккі знак. Напрыклад, Лепельскі раён, ці што? Але ж відавочна і зразумела, што паміж падоўжанымі быць змякчальнага мяккага знака не можа. Напрыклад, вяселле, галлё, ну і гэтак далей. Ну, это ясна. Рубрыка пра змякчальны мяккі знак з не. І так, што тут? Нават можа іншым колерам. І так, запамінаем. Не плюс чык равно не чык. Як агень, агеньчык, камень, каменьчык, струмень, струменьчык. Але калі н плюс чык, то мяккі знак не будзе там з'яўляцца. Напрыклад, батон, дык і будзе батончык. То бок тут яго ўставляць проста так не трэба. Далей яшчэ пра не. Не плюс СК равно НСК. То бок, тут мяккі знак якраз такі выпадае. Напрыклад, конь, конскі. Але ёсць літаральна пара але. Гэта назвы месяцаў. Назвы месяцаў і слова восень. То бок, ліпень, ліпеньскі. Ну, восеньскі, зразумела, чэрвеньскі. Ну і адпаведна, калі мне будзе нават назва горада чэрвень, напрыклад, тады таксама чэрвеньскі ўсё роўна, бо месяц чэрвень будзе чэрвеньскі. Так што там ўсё роўна. Далей. Далей. Словы на ня, типу песня, з суфіксам ка утвараюць наступнае спалучэнне нік. Значыць, песня, і ўжо не павінна быць сумненняў ніколі ў жыцці, песенька, вішня, вішанька, без пытанняў. Ну і апошні пункт. З не і са змякчальным мяккім знакам увогуле гэта суфіксы эньк, еньк, аньк у прыметніках і прыслоўях. Таксама яны пішуцца заўсёды з мяккім знакам. Ну а як жа ж яшчэ? Та-дам! Але бываюць сітуацыі, калі змякчальны мяккі знак не пішацца. Іх не так многа, але ёсць. Першае. Першае даволі відавочна, як я ўжо казаў, можа паўтаруся. Пасля зацвярдзелых, зацвярдзелых гэта усе шыпячыя плюс рц. Так, хто назваў? Маладзец! Зацвярдзелых. Далей, пасля губных б, п, м, ф і в. І яшчэ пасля дт. Раз. Напрыклад, мыш, верф, степ, ну і многа чаго яшчэ. Другі пункт. Пра гэта ўжо казаў, нагадаю яшчэ раз. Змякчальны мяккі знак не пішацца там, дзе будзе суседняя мяккасць. А дзе яна будзе, прыгадайце? У словах, дзе суседні мяккі не можа замяніцца на цвёрды, альбо у вытворным слове аднакаранёвым, альбо ў форме слова. Напрыклад, я ўжо прыводзіў слова смех, там нельга мех зрабіць цвёрдым. Тое ж самае снег, тое ж самае, напрыклад, звер. Я чую дакладна з, звер, звер. Але гэты мяккі в ніколі не можа стаць цвёрдым. Няма такой формы, няма такога слова. Такім чынам, гэта суседняя мяккасць, і мяккі знак пісацца не будзе. Там, дзе пісаўся, там было цьмяны, цьма. Нагадаю, калі што, прамотайце. Але ёсць парачка слоў, якія так не працуюць. Гэта носьбіт і хрэзьбіны.
У слова носьбит нельга гэты б зрабіць цвёрдым. Так? Але ўсё роўна пішацца мяккі знак. У хрэзбінах тое ж самае, але пішацца мяккі знак, хаця не павінен. Далей. Трэцяе. Таксама казаў паміж падоўжанымі, як было галлё, тое ж самае вяселле, насенне і гэтак далей. І апошняе, таксама казаў, як бы нагадваю, атрымліваецца, ўсё зустаю і нагадваю, Н плюс СК равно Н, С, К, як конь, конскі. Але там былі выключэнні, выключэнні зараз прыгадайце самі. Вось такая праўда жыцця. Зараз літаральна два словы пра раздзяляльны мяккі знак. Самы асноўны змякчальны, але з раздзяляльным ёсць пара нюансаў. Першае. Раздзяляльны мяккі знак пішацца ў словах іншамоўнага паходжання пасля наступных зычных. І так, у словах іншамоўнага паходжання пасля л, с, ц, дз плюс непрыстаўных н і з перад ётавымі галоснымі, напрыклад, слова рэльеф, ну і таких немало. Часам гэта запамінаюць як злосныя дзеці. Вось гэтыя літары запамінаюць так, калі ласка, калі што, карыстайцеся гэтым. Але тут ёсць пара выключэнняў, гэта бульон усім вядомы. Паправілі вось гэтым, павінна быць бульён, але не, бульон і нюанс, таксама не ню, а ню. Так, ну і другое. Другое. Ва ўласных імёнах, утвораных ад імёнаў на і-ый. Ад імёнаў на і-ый з дапамогай суфіксаў еў-ев. Атрымліваецца Васілій, вось калі не Васіль, а менавіта Васілій, такой як бы крыху не беларускай, тым не менш. Васілій Васільєвіч, і там будзе мяккі знак відавочна. Бо калі будзе Васіль, будзе інакш. Ну і апошняе, пасля мяккага знака, апостраф. Апостраф пішацца ў трох самых асноўных сітуацыях. Але першае, што мне трэба памятаць, гэта тое, што апостраф пішацца, ставіцца, будзе так больш дакладна, перад ётавымі, это е-ё-ю-я, відавочна, і націскным... Што это такое? Так болей правільна. І перад націскным... І. І так, калі пасля прыставак на зычны, гэта першае, тыпу пад'ехаць. Другое, пасля частак двух, трох, чатырох. Напрыклад, двух'ярусны. Ну, не двух'ярусны, правда. Ну і пасля задніх зычных ГКХ. ГКХ, там як хочаце. Зубных Д, Т, Р і губных Б, П, М, Ф, В. Ну, калі ласка, Лук'ян, сям'я, бар'єр, колькі заўгодна, не дзякуйце моцна. Два але. Першае але. Не пішацца апостраф у складана скарочаных словах. Дзяржюрвыдавецтва это складана, скарочанае не будзе. І другое пасля у нескладовага, это не жарт, часам пішуць. Ось так. І вяртаючыся на адну секунду да мяккага знака яшчэ, не забываем пра імёны Ілья, Касьян, Ульяна і ад іх вытворныя, якія заўсёды пішуцца з мяккім знакам, то бок не Ілля, не А. Вот зараз дакладна ўсё. Усім вялікі дзякуй. Выконваем, як заўсёды, дамашнія тэсты, вучым, калі што, назад і яшчэ раз пераглядзець урок. Поспехаў. Наступны раз сустракаемся, калі сустрэнемся. Нічога не абяцаю, но гэта будзе хутка. Я пайшоў.